У службе бяспекі Украины заявили про затрыманне шпега ў Волынской в области нашей паўднёвай суседкі. Паведамляецца, што мужчына збіраў інфармацыю пра ўкраінскія войскі на заданні Камітэту дзяржбяспекі Беларусі. Цяпер затрыманаму пагражае пажыццёвае зняволенне і канфіскацыя маёмасці. Як вызначыла следства, фігурантам аказаўся 24-гадовы беспрацоўны, які, цытата, шукаў лёгкі заробак у тэлеграм-каналах. Сярод асноўных заданняў, што выставіла яму КДБ, было назіранне за месцамі размяшчэння блокпастоў і ўмацаваных раёнаў сілаў абароны на мяжы з Беларусю. Таксама мужчына спрабаваў выявіць вайсковыя эшалоны, што рухаюцца мясцовымі чыгункамі або змешчаныя на транзітных станцыях. У затрыманага сканфіскавалі тэлефон з ананімным чатам у месенджары, які ён выкарыстоўваў для кантактаў з беларускім спецслужбістам. Вялізнай чэргі, паўсотні адмененых рэйсаў, тысячы незадаволеных пасажыраў. Гэтак выглядаў сённяшні хаос у расійскіх аэрапортах. І гэтым разам не праз украінскія дроны. У найбуйнейшага авіаперавозчыка Расіі аэрафлоту здарыўся маштабны тэхнічны збой. Пазней высветлілася прычына ў дыверсіі, у выніку якой камп'ютарная інфраструктура авіякампаніі была моцна пашкоджаная. Беларускі след ва ўзломе аэрафлоту у матэрыяле Антона Бяздольнага. О 6 раніцы по московскім часе найбуйнейшая расійская авіакампанія «Аэрофлот» паведаміла пра тэхнічны збой. Пачаліся дзесяткі адменаў і пераносаў. Агулам за дзень яны закранулі больш за 100 рэйсаў, у тым ліку ўсе запланаваныя на сёння ў беларускую сталіцу. Прыкладна ў той жа час пра ўзлом унутранай сістэмы аэрафлоту паведаміла ініцыятыва кіберпартызаны разам з хакерскай групоўкаю Silent Crow. Яны сцвярджаюць, што здолелі заглыбіцца да ядра электроннай сістэмы перавозніка і знішчыць 7000 сервераў, працоўныя станцыі ды дзясяткі тэрабайтаў базаў звестак. Усе гэтыя рэсурсы цяпер недаступныя або знішчаныя. Аднаўленне будзе патрабаваць, магчыма, дзясяткі мільёнаў долараў. Шкода стратэгічная. Пострадавших будет много. Как им будут возвращать деньги, не ясно. Насколько быстро они смогут улететь, тоже непонятно. Но, тем не менее, это не критическая еще масса. Вот чтобы критическая масса была, это значит, что авиакомпания встала и не смогла выполнять никакие рейсы. Такое бывает просто даже из-за сбоя электронного. Хакеры сцвярджаюць, што атрымалі доступ да персанальных камп'ютараў персаналу авіаперавозніка, у тым ліку кіраўніцтва, праз нядбаласць. Да прыкладу, генеральны дырэктар кампаніі не мяняў паролю з 2022 года. У выніку ў распараджэнні кіберпартызанаў апынуліся запісы праслухоўвання тэлефонных размоваў работнікаў, а таксама поўная інфармацыя пра пасажыраў ды іхнія пералёты. Либо у них качество специалистов, которые отвечают за безопасность, достаточно низкое, либо уязвимости слишком много. И потенциально можно говорить о том, что технологические санкции работают, что чем сложнее система и чем больше компонентов, которые не обновлены, тем легче делать взлом. Кіберпартызаны ў каментары Белсату запэўніваюць, што удар не закрануў кіраванне палётамі і не нёс рызыкі бяспецы пасажыраў. Хутчэй за ўсё, нейкія праблемы ў іх будуць зараз і ў будучыні, і раюць не карыстацца авіялініяй на тое, каб не падвяргаць сабе рызыкі, таму што яны могуць зараз рабіць памылкі, іх сістэмы не працуюць, зразумела, што эфектыўна і добра, таму не трэба фінансава дапамагаць ім. Працу авіякампаніі аднавіць цалкам пакуль не ўдаецца. Да канца тыдня адмененыя яшчэ 60 рэйсаў. Некаторых пасажыраў перасаджваюць на рэйсы Расіі і лоўкостера «Пабеда». Цяпер перааформіць квіткі або вярнуць за іх грошы могуць толькі асобныя катэгорыі пасажыраў, у прыватнасці удзельнікі так званай СВА. Я боюсь, что авиакомпания, несмотря на нынешние ее обещания, она дала эти обещания, что все вернет, все компенсирует, все отдаст, не захочет выплачивать никакие справедливые компенсации, например, в случае, если у вас что-то не сложилось. Не знаю, там опоздали на свадьбу, извините, на похороны, не смогли поехать по работе. Я думаю, что никаких дополнительных расходов авиакомпания платить не будет, ссылаясь на форс-мажорные обстоятельства. Прэс-сакратар Пуціна назваў інфармацыю пра ўзлом сістэмы аэрафлоту трывожнаю. Расійская пракуратура прызнала, што адбылася хакерская атака і завяла крымінальную справу. А акцыі авіякампаніі пачалі губляць у цане. Антон Бяздольны, Белсат.
Проблемы ў беларускай прафесійнай адукацыі. Хто б мог падумаць, праўда? Арганізацыя былых беларускіх сілавікоў «Белпол» атрымала доступ да дакументу пракуратуры Віцебскай вобласці, а ў ім справаздача пра маштабныя парушэнні, выяўленыя ў выніку правяранняў каледжаў. На якіх жа менавіта праблемах канцэнтруюцца працаўнікі пракуратуры і як збіраюцца гэтыя праблемы развязваць, высвятляў Ян Федарович. Пракуратура Віцебскай вобласці праверыла ўстановы сярэдняй адукацыі рэгіёну і ў выніку наракае на мноства праблемаў. У тым ліку вострая нястача майстроў вытворчага навучання, паведамляе аб'яднанне «Белпол». Звязваюць гэта з нізкім прэстыжам такой працы. Наше государство ничего не делало и не делает для того, чтобы обучить преподавателей новым технологиям, которые бы могли потом дать они своим ученикам. Адметна, што Лукашенко ўпэўнены ў добрым узроўні беларускага прафесійнага навучання і нават ставіў яго ў прыклад іншым краінам. В наших колледжах на хорошем уровне организована практическая подготовка. Об этом сегодня говорили. Я видел это сам, когда посещал такие учреждения образования. Конечно, кое-где еще нужно укреплять материальную базу и закупать современную технику. Што датычыць матэрыяльнай базы, то паводле Віцебскай абласной пракуратуры абсталяванне і тэхніка навучальных установаў састарэлі або выпрацавалі рэсурс. Гэтак у Глыбоцкім дзяржаўным каледжы 24 адзінкі тэхнікі з 35 маюць ступень зносу на 100%. А ў Полацкім дзяржаўным аграрна-тэхнічным каледжы праз нястачу тэхнікі вучылі кіраваць трактарам з прычэпам, які мае няспраўнасці засоўнага механізму. Если зайти в мастерские, которые в училищах, да, в техникумах, то вы увидите совершенно вот именно советское обсталявание, именно советских времен, которое приходится еще вот этим, например, преподавателям каким-то образом держать еще в каком-то техническом состоянии, чтобы хоть как-то учить детей. Акрамя таго, пракуратура наракае на неналежныя умовы для навучання і жыцця. Маўляў, гэта істотна ўплывае на матывацыю маладзёнаў авалодваць прафесіяй і агульную якасць іхнай падрыхтоўкі. Мікалай Лысенкоў, былы дырэктар Смілавіцкага дзяржаўнага аграрнага каледжу, вылучае яшчэ адзін значны момант. Методика обучения переписывается, она просто переписывается, она не меняется. То, что было в 80-х, 70-х, немножко адаптируется, немного там новые технологии, новые методы ведения сельского хозяйства вводятся, но все равно подходы остаются прежними. И выпускники этих сельхозучреждений, они полностью соответствуют этой методике, та, которая была в 70-х, 80-х годах. То есть весь мир ушел уже на 40 лет вперед, а мы еще остались там, в Советском Союзе. Па выніках правярання Віцебская пракуратура патрабуе рашучых дзеянняў для выпраўлення сітуацыі ды прыцягнення вінаватых да адказнасці. Вінаватымі назвалі кіраўнікоў установаў. Ян Федарович, Белсад. У Беларусі сабралі амаль 20% плошчаў зерневых і зернебабовых, ды намалацілі каля 1,5 мільёна тоннаў збожжа. Пра гэта рапартуюць дзяржаўныя выданні. Паведамленні ж прапагандыстаў часцяком нагадваюць зводкі з фронту. Зрэшты, і Лукашенка таксама часцяком бітву за ўраджай параўноўвае з ваеннымі дзеяннямі і патрабуе сёлета намалаціць рэкордныя 11 мільёнаў тонн. І таму на палях не толькі хлебаробы, але ці дапаможа? Адказу шукала Марыя Сысой. Мы на посевную приехали сюда. Были на посевной, и вот сейчас и на уборочную остались. Гаспадарка Александрыйская на Магілёўшчыне, малая айчына Лукашэнкі. Унутраныя войскі МУС змагаюцца тут за ўраджай. Военнослужащие выполняют работы по уборке зерновых, ремонт и обслуживание техника, вспашка, несение органических удобрений. Даволі смешна выглядае, што калі міліцыянтаў можна кінуць на бітву за ўраджай, гэта азначае толькі адно, што іх столькі многа, што іх можна кідаць хоць на будоўлю, хоць на ўраджай, хоць, не ведаю, школы. І гэта азначае, што на самой справе злачыннасці не так шмат, як людзей, якія нібыта павінны за ёй сачыць і з ёй змагацца. На бітву года кінулі вайскоўцаў і тэхніку ўзброеных сілаў Беларусі. У Магілёўскую, Гомельскую і Віцебскую вобласці скіравалі прадстаўнікоў вайскова-паветраных сілаў і войскаў супрацьпаветранай абароны. Таксама сілавікі, русы, пракуратура, ДАІ інспектуюць хаду уборачных працаў.
Такая сапраўды паказушная усенародная барацьба, где удзельнічаюць прокуроры, міліцыянты і журналісты пишут. Вось у Польшчы убирается хлеб і убирается, нідзе ў газетах на першых паласах гэта няма, і тым не менш хлеб у крамах ёсць. Як кажуць нашыя суразмоўцы, такая гучная барацьба за ўраджай працяг яшчэ савецкай традыцыі, але безумоўна рук таксама не стае, як і ў эканоміцы ў цэлым. За апошнія дзесяцігоддзі ў сельскай гаспадарцы Беларусі мінус 100 000 працаўнікоў, і гэта афіцыйная статыстыка. В сельской гаспадарцы там нават не тое, што не хапае людзей, там не хапае якасных людзей, паколькі звычайна там жывуць альбо пенсіянеры, альбо людзі, якія ўжо не вельмі здольныя працаваць, скажем так, за пэўнай сацыяльнай дэградацыяй. Таму в сельскай гаспадарцы заўсёды не хапала людзей. Можна яшчэ думаць, як бы не вярнулася практыка накіроўваць студэнтаў, практыка, якая была яшчэ ў савецкі час. Жніво толькі пачынаецца. На сёння апрацаваны 19% плошчаў. Намалацілі крыху больш за 1,5 мільёна тоннаў зерня, паведамляе Белта. А вось такі шматабяцальны прагноз надойчы агучыў Лукашенко на селектарнай нарадзе ў справе уборачнай. По заверению правительства, прогнозируемый валовый сбор зерна и зерновых культур в бункерном весе может составить около 11 миллионов тонн. Мне здаецца, што яны столькі не намалочаць. Хаця, калі Лукашенко такую задачу паставіць, то могуць на паперы і зрабіць. У нас вядзецца улік не так, як у іншых краінах, калі па тым збожжы, которое ўжо засыпана у зернесховішчы, у нас лічуць па бункернай базе. А это значыць, калі збожжа вільготнае, то і вада гэта лішняе ўлічваецца, плюс усё смецце. Паводле Белстату, 11 мільёнаў тонн збожжа ў Беларусі яшчэ не намалочвалі, прынамсі апошнія 40 гадоў. Марыя Сысой, Белсат. Беларусы выкопваюць з градак ужо адразу мытую бульбу. І гэта не цуд, а вынік моцных дажджоў, што абрынуліся на ўсю краіну. Што праўда, радасці ад тае мытае бульбы ўсё-такі небагата. Халоднае і мокрае надвор'е ўлетку гэта пра што заўгодна, але не пра добры ўраджай. Ну што тут скажаш? Без комментария. В этом году картошку копаем вот так. Вот такой вот у нас челлендж новый. Удобно, кстати, лучше, чем вот в земле ковырять. Сразу вода поступает. Ну, так а что я сделаю? Вода поступает. Ждали целый месяц, чтобы на поле собралось воды, море, чтобы не было видно поля. Давно уже да. Затор образовался, если не месяц, даже больше месяца назад. Могли бы частично почистить. Ну, хотя пока они ссылаются на то, что мы не сигнализировали. Отшли дожди. Почему не следили за своим каналом? Конечно. В принципе, еще есть, кроме помидор, морская капуста. Вон она, где-то там внизу. Сувары. Ну и что? Он быстро не поедет. Такая вот люди во дворе вот чувак ходит. Снег, что мне? Ну почему просто ты бедная Ира?